Вітаю, шановне господарство! Мы сёння з Беларусі, калі хто яшчэ нас не ведае. Вось тут наша дачка Аліўка, а у нас яшчэ ёсць маленькі пёсик Шэлі. І так мы пераехалі ў Польшу з Мінска. Вось тут вось мы адпачываем, бо сёння нядзеля, а тата наш, як звычайна, працуе ў гэты дзень. І так, дарэчы, у сваіх відэа я размаўляю на беларускай мове, ну бо мова гэта адзінае, што ў нас засталося, і ніхто яе ў нас не забярэ. І я вельмі рада, што маю родную мову разумее большасць палякаў, і, дарэчы, самі гэтаму дзіецца. Дык вось мы пераехалі ў Польшу з Беларусі на самым пачатку 22-го года. Жылі ў Гданьску 2 гады, але прыгледзеўшыся да Польшчы і польскай вёскі, зразумелі, што хочам жыць менавіта ў польскай вёсцы і рашылі будаваць сваё жыццё менавіта там. І ў маіх відэа я паказваю жыццё ў польскай вёсцы, як бачым яе мы, беларусы. А калі вам цікава, далучайцеся, будзем глядзець разам, уражвацца тым, як у Польшчы людзі жывуць. А жыць палякі ўмеюць, як зрэшты і працаваць, і адпачываць. Ну нарэшце сонца. І нарэшце я паехала на ровары. Ёсць вольны час, сёння нядзеля. Таму вось вырашыла трохі так пакатацца, паглядзець, што тут у нас адбываецца у нашай вёсцы і па-за вёскай. Вось, мабыць, яшчэ схожу у одну кавярню. Не, то не кавярня, то піцерія. Яна недавно была адкрыта. Пагляджу, што там такога цікавага ёсць. Вось, ну і такім чынам правяду гэтую нядзелю. Таму, шановное господарство, кому цікава, поехали за мной отдыхать, спацыраваць, аглядаць. Карацей, усім прыемнага прагляду. Сёння 19 студзеня. Вось, а бачыце, як быццам бы ўжо і вясна. Ну такая тут погода на Балтыцы. Вось, вельмі такая лагодная зіма, яна мяне вельмі задавальняе. Вось, так вось, як сказаў наш сосед, паляк, ён сказаў, што чэсць, яшчэ 8 панядзелкаў і ўжо вясна. Ну так сапраўды. А вось я тут ехала па нашай гэтай веладарожцы і остановілася. А чаму остановілася? Вось паглядзім. Вось тут мяне зацікавіла вось гэтая куча, як тут гэта назваць. Я думаю, што гэта нейкі, можа гэта кукуруза, ну так, кукуруза, гарох, штосьці яшчэ. І такія вось кучкі, яны ляжаць. Я думаю, што гэта рассыпае, можа, лясніцтва, а можа гэта людзі робяць, не ведаю. Але калі вы ведаеце, ці так практыкуецца, каб так рассыпалі для птушак, то напішыце ў каментарах, хто гэта робіць, лясніцтва ці хто. Бо гэта ж мы ў лесе як бы. Хоць тут і траса, ну але то запаведнік. Вось. Такія справы. Напішыце ў каментарах, што гэта можа быць. Зноў тое самае. Зноў раскіданае, не знаю, зярно, кукуруза, гарох. Як толькі засвяціла сонца, то і вось, калі ласка, бачыце, колькі людзей прыехалі да рэстарацыі. Тут у нас недалёка, у такім цудовым месцы, вельмі тут прыгожа і ўзімку, і летам, і вясной, і восенню. Вось, да гэтай рэстарацыі бачыце, колькі адразу людзей прыехала. Вось, а наогул такі факт, раскажу пра палякаў, што яны па нядзелях не любяць сядзець дома. Напрыклад, уся сям'я, яна любіць выйсці да якіх там кавярань, да рэстарацый, вось, і праводзіць гэты час разам, але менавіта дзе-небудзь, каб пасядзець у якой рэстарацыі. Вось, ну гэта такая вельмі добрая звычка, добры звычай, вось такі вось факт. А дарэчы, каб не быць галаслоўнай, я вырашыла з'ехаць з велатрасы і паказаць вам, што тут адбываецца ў гэтай рэстаране. Вот, подъезжают автомобили, а мест уже няма. Где они там станут, невядома. Вот тут такі есть парк, можно паспацыраваць там, пагуляць. Вы бачыце.
напэўна, ў рэстаран я заходзіць не буду, бо гэта не цель майго спасылу сёння. Ось якімі немаўлятамі ідуць. Все ж таки мне было вельмі цікава, а што ж там робіцца ўнутры. І ў рэстаран я ўсё ж таки завітала. І пакажу вам зараз, што там унутры. Паволі заходзім. І вуаля! Паглядзіце, якая чарга, стаіць толькі, каб сесці за столік. То бок усе гэтыя людзі чакаюць, калі будзе свабодны які-небудзь столік. Дарэчы, напішыце ў каментарах, чакалі бы вы століка ці пашлі б у другі рэстаран. Я вырашаю ехаць далей, я тут нічога чакаць не буду, бо ў мяне сёння зусім другая мэта майго, так сказать, адпачынку. Я гэта да чаго паказала? Да таго, што насамрэч па нядзелях, вось, напрыклад, і ў Гданьску таксама ёсць такія рэстараны, да якіх насамрэч стаіць такая вялікая чарга. А калі палякі гатовы стаяць у такой чарзе, то гэта значыць, што рэстаран добры. А вось яшчэ одна паркоўка, яна таксама забіта. Гэта тая паркоўка, што я паказвала з моста. Вось, усё забіта. Дарэчы, мне вельмі падабаецца гэтае месца, дзе вось я тут здымаю. Гэта, можна сказаць, адно з маіх любімых месц на гэтай нашай веладарожцы. Ну, таму што яно такое класнае, такое атмасфернае. Тут такая некая свабода. Вось. А, дарэчы, хацела расказаць пра гэты рэстаран, што я вам паказала. Гэты рэстаран знаходзіцца паміж двумя вёскамі. Вось, ну, можна так сказаць, вясковы рэстаран, гэта ж не горад. Вось, але ж вы бачылі, маглі бачыць, колькі людзей, колькі машын сюды прыязджае і так кожную нядзелю. Я так думаю, бо, ну, як вы катались па нядзелях, і калі гэта была і вясна, і восень, і лета, то заўсёды было шмат людзей, шмат машын. Вось, вы бачылі чаргу, якая там стаяла. Ну і самі можаце бачыць, што насамрэч палякі ўмеюць і адпачываць, і працаваць. Вось, ну, напішыце, калі ласка, ў каментарах, як вы адпачываеце ў нядзелю, ці ходзіце па рэстаранах, ці можа што якое другое робіце. Як у вас праходзіць нядзеля? Напішыце ў каментарах, мне цікава. На пачатку гэтага відэа я сказала, што збіраюся схадзіць у піцэрыю, якую нядаўна адкрылі ў нашай вёсцы. Дык вось, я сустрэлася са сваёй сяброўкай, мы ўзялі Шэлі і выдатна правялі час у нядаўна адкрыўшыся ў нашай вёсцы піцэрыі. Дарэчы, вы можаце бачыць, што нашу сабачку Шэлі ніхто не выгнаў з кафэ. Яна таксама бавіла з намі час у гэтай піцэрыі. Яшчэ раз падкрэслю, што ў Польшчы сабака ці коцік з'яўляецца рэальным чальцом сям'і. Калі вы раптам вырашыце ўзяць сабаку ў кафэ, рэстаран ці, напрыклад, у які-небудзь склеп, то абсолютно дакладна, што яе адтуль не тое, што не выганяць, а яшчэ, напрыклад, у рэстаране ці кавярні для сабакі прынясуць, напрыклад, місачку з вадой. А некаторыя рэстараны у Гданьску, я ведаю, гэта абсолютно дакладна, прапануюць нават спецыяльнае меню для сабак. Раз вы прыйшлі разам, то значыць так трэба. Ну бо палякі самі па сабе вельмі любяць хатніх жывёл. І ў сваіх папярэдніх відэа я ўжо аб гэтым расказвала і паказвала, як палякі увогуле ставяцца да жывёл. Шановне гаспадарства, я вельмі рада, што мы разам, што я магу здымаць для вас гэтыя відэа, што для вас гэта цікава, што вы іх глядзіце. І калі вы даглядзелі да гэтага моманту, то гэта значыць, што моя праца вам падабаецца. І ў такім разе паставьте падабайку, подпишитесь на канал, мне будзе вельмі прыемна. А я вам жадаю всего самого найлепшага, жадаю усім дачакацца вясны,
І до зустрічі у моїх нових відео. Всім пока-пока!